System of a Down – унікальны гурт. Мала хто можа не выпускаць новых альбомаў амаль 20 гадоў і працягваць збіраць стадыёны. Іх песні падабаюцца нават тым, хто не пераварвае метал. Сваёй творчасці яны аб'ядналі неспалучальныя інгрэдыенты і атрымалі самабытны непаўторны саунд. Але пасля 5 паспяховых альбомаў нешта здарылася. Удзельнікі сістэмы разбегліся па ўласным праектам, а чуткі пра новы альбом з'яўляюцца ўжо шмат гадоў. Што здарылася ў гурце? Аб яго ўзлётах і праблемах я сёння паразважаю. З вамі канапны рокер. Гісторыя гурта бярэ пачатак са знаёмства Сержа Танкяна, вакал клавішны, і Дарана Малакяна, гітара. Абодва хадзілі ў адну армянскую школу ў Лос-Анджелесе. Але ў самой школе яны не перасекаліся, бо Серж старэй на 8 гадоў за Дараном. Серж Танкян далёка не адразу стаў прафесійным музыкам. У яго была ўласная і даволі паспяховая IT-кампанія. Па выніку Танкян прадаў яе і цалкам сканцэнтраваўся на музыцы. У 1992 годзе Серж і Даран стварылі гурт Soil, які паспеў даць толькі адзін канцэрт і разваліцца. А ўжо ў 1994 годзе быў створаны System of a Down. Гурт быў пакліканы Шава Ададжан, спачатку ў якасці менеджера, а потым Шава стаў бас-гітарыстам. За бубны сеў Энді Хачатурян, але ён пакінуў гурт у 1997 і яго месца заняў Джон Далмаян. Дарэчы, першая назва гурта была Victims of a Down, але Шава прапанаваў змяніць слова Victims на System, каб будучыя рэлізы былі на адной полцы са Slayer. З 94 па 97 год сістэма выклала 4 дэма-касеты. На адным з канцэртаў у Лос-Анджелесе іх убачыў легендарны прадзюсер Рік Рубін. Той самы, які працаваў з Red Hot Chili Peppers, Slayer і шмат кім яшчэ. Рубін падпісаў кантракт з гуртом на выпуск іх дэбютнага альбома. У 1998 годзе выйшаў дэбютны аднайменны альбом. На пласцінцы можна заўважыць уплыў такіх калектываў, як Korn, Slayer, Faith No More, Rage Against the Machine. Але ўжо тут адчуваецца стыль гурта. Серж Танкян на працягу адной песні карыстаецца самымі рознымі вакальнымі прыёмамі. Гітарныя партыі спалучаюць цяжкія рыфы, сінкопы і меладычныя хады. У параўнанні з наступнымі альбомамі гурта дэбютнік самы мінімалістычны і цяжкі, стылістычна блізкі да папулярнага ў тыя часы нью-метала. Тэксты песень прысвечаны палітыцы, рэлігіі, наркотыкам, войнам. Песня «Плак» прысвечана генацыду армян ад рук Асманскай імперыі ў 1915 годзе. Альбом атрымаў цёплыя водгукі і добра прадаваўся. Гурт адправіўся ў доўгі тур, дзе выступаў на разагрэве ў Slayer і Metallica. Вярнуўшыся з тура, гурт сеў за шматмесячную працу над новым альбомам. Прадзюсер Рік Рубін даў сістэме поўную творчую свабоду і падтрымліваў любыя іх эксперыменты. Толькі час ад часу давае каментары аб тым, што можна палепшыць, каб песня працавала найбольш эфектна. Гітарыст Даран Малакян змяніў падыход да гітарнай працы. Калі на дэбютніку амаль не было дадатковых гітарных накладанняў, то тут іх стала 12 у кожным трэке. Акрамя гітары на альбоме з'явіліся сітар, клавішныя армянскія этнічныя інструменты. Моцны ўплыў на Дарана пры напісанні песень аказалі The Beatles. Па выніку альбом атрымаўся больш меладычным. На працягу многіх песень праглядваецца рэзкая смена тэмпу і настроя. Пры
першым праслухоўванні трэкаў з альбома цяжка здагадацца, як будзе развівацца кампазіцыя. У альбоме з'явіліся армянскія этнічныя матывы, пікам чаго стаў фінальны трэк «Арто», запісаны з музыкам Арто Тунчбайджанам. Серж Танкян на «Токсисити» адпаліраваў свой характэрны стыль вакалу. Некаторыя партыі Серж запісваў падвешаным верх нагамі. У напісанні тэкстоў Танкян таксама праявіў крэатыў. Вакаліст доўга не мог прыдумаць лірыку для брыджа ў песні «Чоп Сюй», на што Рик Рубін параіў яму проста ўзяць Біблію, адчыніць любую старонку і зачытаць першы абзац. На здзіўленне Сержа гэты кавалак ідэальна ўпісаўся ў песню. Лірыка на «Токсисити» атрымалася вельмі разнастайнай. Сур'ёзныя тэмы змяняюцца абсурднымі. Серж Танкян не жадаў заганяць гурт у рамкі. Песні прысвечаны турмам ЗША, прыродзе, таксічнасці Галівуда, сексу, палітыцы і Чарльзу Мэнсону. Па выніку ў студыі было запісана больш 30 песень. Але было вырашана заставіць толькі 14 трэкаў, якія ўдзельнікі выбралі падчас галасавання. Альбом «Токсисити» выйшаў 4 верасня 2001 года і стаў прарывам для System of a Down. Па ўсяму свету было продадзена больш 12 мільёнаў копій. Сінглы «Чоп Сюй», «Токсисити», «Aerials» сталі міравымі хітамі. Гурт пашырыў межы альтэрнатыўнага металу і паказаў, у якіх напрамках ён можа развівацца. У пачатку 2002 года MP3 з трэкамі, якія не ўвайшлі ў «Токсисити», у кепскай якасці былі выдадзены піратамі ў інтэрнэце пад назвай «Токсисити 2». Гурт прыняў рашэнне дарабіць гэтыя трэкі і выдаць іх пад назвай «Steal This Album», што з'яўляецца адсылкай на кнігу «Steal This Book» Эбі Хофмана. Са слоў System of a Down, гэта не зборнік бісайдаў, а паўнавартасты альбом, трэкі з якога не трапілі на «Токсисити», таму што не ўпісваліся ў агульную атмасферу. Ударнік Джон Далмаян і вакаліст Серж Танкян назвалі «Steal This Album» сваім любімым альбомам сістэмы. На песню «Бум», прысвечаную вайне ў Іраку, быў зняты кліп рэжысёрам Майклам Мурам. У 2005 годзе System of a Down выпусцілі адразу два альбомы «Mesmerize» у траўні і «Hypnotize» у верасні. Абодва альбома занялі першае месца ў чарце Billboard. Па сутнасці, гэта адзін альбом, разбіты на два дыскі. На «Mesmerize» «Hypnotize» адбылася сур'ёзная змена. Палову вакальных партый выконвае Даррен Малакян, які ў асноўным да гэтага быў на бэк-вакале. Таксама Малакян напісаў большую частку лірыкі. Стылістычна «Mesmerize» «Hypnotize» яшчэ больш меладычны і разнастайны. Гэта рэдкі прыклад, калі абедзве часткі двайнога альбома атрымаліся аднолькава годнымі. За песню BYOB System of a Down атрымалі прэмію Грэмі. Што цікава, ніхто з гурта на ўручэнне прэміі не прыйшоў. У 2006 годзе System of a Down заявілі, што бяруць творчы перапынак як мінімум на 3 гады. У 2007 выходзіць першы сольнік Сержа Танкяна «Elect the Dead», які зроблены з упорам на сімфанічны рок і арт-рок.
Басіст Шаво Даджан сумесна з Wu-Tang Clan стварыў рэп-праект Акоузен. Даррен Малакян стварыў гурт Scars on Broadway, дзе на бубнах таксама граў Джон Далмаян. Стылістычна ён бліжэй да System of a Down, чым сольнікі Сержа. Дэбютны альбом Scars выйшаў у 2008 годзе. Але ўжо ў гэтым годзе Даррен адмяніў запланаваны тур, спаслаўшыся на дэпрэсію і нежаданне гастраляваць. У 2011 годзе System of a Down пачалі зноў даваць канцэрты. І амаль адразу папаўзлі чуткі аб новым альбоме, якія падагрывалі ў тым ліку самі ўдзельнікі сістэмы. Але на дадзены момант альбом так і не выйшаў. Са слоў удзельніка гурта, галоўнай прычынай гэтага з'яўляюцца творчыя супярэчнасці паміж Сержам Танкянам і Дарренам Малакянам. And the question is, will there be another System record? I don't know, you know. But the important thing is that we enjoy each other and we're friends. My friendship to Darren and the rest of the guys have always meant more than System of a Down to me. And not everyone will say that to you. У 2018 выйшаў другі альбом Scars on Broadway «Диктатор». Са слоў Даррена, такі вялікі перапынак паміж двумя альбомамі звязаны з тым, што гэты матэрыял пісаўся спецыяльна для System of a Down, але супраць яго выступіў Серж. Усе партыі на гэтым альбоме запісаны адным Малакянам. Серж Танкян ж выпусціў некалькі альбомаў і EP ў самых розных жанрах, ад сімфанічнага року да джазу. Акрамя гэтага, ён піша саундтрэкі к фільмам, займаецца прадзюсіраваннем, маляваннем, кававым бізнесам, гравацкай дзейнасцю. Увогуле, Серж стварае ўражанне чалавека, які даўно ўсім усё даказаў і робіць тое, што яму па кайфу. У 2020 годзе System of a Down выпусцілі дзве новыя песні. Абедзве прысвечаны вайне ў Нагорным Карабаху. Усе грошы з продажу сінглаў трапілі на гуманітарную дапамогу Арменіі. Са слоў гурта, гэта была разавая акцыя і не варта чакаць новы альбом у бліжэйшы час. Гледзячы на тое, што System of a Down не выпускае новых альбомаў амаль 20 гадоў, гурт усё яшчэ збірае стадыёны. Але, шчыра кажучы, на канцэртах апошніх гадоў удзельнікі сталі значна менш выкладвацца. Усё гэта выглядае як спроба зарабіць лёгкіх грошаў. Мне падабаецца ў гэтым плане, як распаліся The White Stripes. Яны скончылі сваю кар'еру на самым піке і больш не рабілі ніякіх рэюніон, тураў і намёкаў на працяг. Я ўжо асоба не чакаю новы альбом System of a Down, але і не выключаю, што ён калісьці з'явіцца. А што вы думаеце наконт будучыні System of a Down? Пакіньце сваё меркаванне ў каментарах. Дзякуй, што даглядзелі ролік да канца.